Уолт Уитман. Дай мне дзівоснае ціхае сонца. Дай мне дзівоснае ціхае сонца ў назіхатлівым праменні. Дай мне з саду сакавіты восеньскі плод, спелы, чырвоны. Дай мне поле, дзе не кошаная каласіцца трава, дай мне альтанку, дай мне пруты, абвітыя лозамі, дай мне новае зерне кукурузы і пшаніцы. Дай мне жывёлаў рахманых, што навучаць патолі. Дай мне ночы, такія спакойныя, як на высокіх плато на захад ад Місісіпі, і ў зоры ўглядацца. Дай мне духмяны, на досвітку сад з гожымі кветкамі, дзе магу я хадзіць ціхамірна, дай мне ў жонкі жанчыну з салодкім дыханнем, якая ніколі не стоміць мяне. Дай мне цудоўнае дзіця, дай мне далёкае ад шумаў сусвету простае вясковае жыццё, дай мне спяваць дзікія песні з сабою сам-насам адно для ўласных вушэй. Дай мне самоту, дай мне прыроду, дай мне зноў, о прырода, сваю першародную мудрасць. Выпрошваю ўсё гэта, стомлены бясконцай мітуснёй, знясілены вайной і варажнечай, вымольваю, незмаўкальныя крыкі руцца з майго сэрца, але, просячы, я ўсё роўна гарнуся да свайго гораду. Дзень за днём і год за годам у горад гуляць тваімі вулкамі, дзе ты палоніш мяне на час і адпускаць не хочаш, але насычаеш мяне, узбагачаеш душой, адорваючы паўсюдна людскімі тварамі. О, я бачу, чаго я хацеў унікнуць. Адпрэчваючы, змяняючы мае мальбы, бачу, мая ўласная душа топча тое, чаго яна прагнула. Трымай сваё дзівоснае ціхае сонца. Трымай, прырода, свае лясы, лясныя зацішкі, трымай свае лугі з канюшынай цімафееўкай, свае пшанічныя палі і сады, трымай сваю грэчкавую квецень і гул вераснёўскіх пчолаў над ёю. Дай мне твары вуліцы. Дай мне бясконцыя чароды зданняў уздоўж тратуараў, дай незлічоных паглядаў, дай мне жанчын, дай мне тысячы таварышаў, каханкаў, штодня дай мне новых, дай мне з імі за рукі трымацца штодня. Дай мне відовішчаў, дай мне манхэттэнскіх вуліц, дай мне Барадвей з салдатамі на маршы, дай мне голас трубаў і барабанаў. Салдаты пашыхтаваліся ў роты, палкі. Адны збіраюцца ў дарогу, румяныя, дзёрзкія, другія, чый скончыўся час, вяртаюцца парадзелымі шэрагамі, юныя, але такія старыя, маршыруюць, ні на што не зважаючы. Дай мне ўзбярэжжа і прыстань у чорнай аблямоўцы караблёў. Вось гэта па мне. О, жыццё насычанае, поўнае пад завязку і размаітае, жыццё тэатраў, бараў, вялізных гатэляў па мне. Кают-кампаніі параходаў па мне, людныя экскурсіі па мне, факельныя шэсці, шчыльныя брыгады, гатовыя да вайны, а за імі нагружаныя ваенныя машыны. Людзі, незлічоныя, рухавыя, з моцнымі галасамі, пачуццямі, шэсцямі, вуліцы Манхэттена, што гучна грукочуць, што адбіваюць бой барабанаў, як цяпер, несупынны і шумны ансамбль, ляскат і бразгат ружжаў, нават выгляд параненых, натоўпы Манхэттена і іх гармідарны ансамбль, твары і вочы Манхэттена заўжды па мне.